Крычаўскі завод жалезабетонных вырабаў удвая павялічыў экспарт прадукцыі. Прадпрыемства прадстаўляе тавар не толькі ў Расію, але і ў краіны Еўрасаюза. Летась завод зарабіў валюту на 200 тысяч долараў. Зараз вядзе пошукі новых рынкаў збыту і распрацоўвае новыя віды прадукцыі. Крычаўскі завод з жалезабетонных вырабаў – адзіны ў Магілёўскай вобласці, які выпускае вось такія калектары для каналізацыі і ліўнёвак. Тавар запатрабаваны. Яго выпуск – адзін з этапаў інвестыцыйнага праекта, што рэалізаваны замежнай кампаніяй і Магілёўскім аблвыканкамам. В течение 4 лет в наше предприятие было вложено в пределах государственной стороной 8 миллиардов рублей, иностранным инвесторам 42 миллиардов рублей, собственных средств 2 миллиарда рублей. В итоге получилось вот такое производство. Гэта арматурны цэх. Пасля модернізацыі вытворчасці з'явілася магчымасць для працаўладкавання тут людзей з праблемамі слыху. Завод выпускае ўвесь комплекс элементаў для каналізацыі і плануе пашырыць асартымент. Они сейчас прорабатывают конструкции, которые могут быть использоваться при строительстве жилых домов. Сейчас работает здесь 30 и планируется еще на перспективу создать еще несколько дополнительных мест. Учитывая то, что предприятие сезонное, мы, в принципе, сейчас ищем новые рынки сбыта и разрабатываем ряд новой продукции, несколько видов, будем говорить так, пока это оставим в секрете. Крычаўскі завод жалезабетонных вырабаў створаны амаль паўстагоддзя таму. Некалькі разоў яго рэарганізоўвалі. Новае жыццё ён атрымаў з прыходам інвестара. На прымере данного предприятия мы видим хорошее привлечение инвестора. И очень важно, что этот инвестор иностранный, то есть чехи. Отлично зарекомендовала себя на рынке Республики Беларусь. Сейчас оно уже второй год хорошо работает в Российской Федерации. И идут проработки непосредственно сейчас на Европейский Союз. Снежана Крыжевич, Татьяна Сергеевич, Миколай Соболев, новини регион.